Отступление пятое. Кулинарное. Что наша закусь у Пашані, у знатоков застольных страв, об гэтым хороша у Варшаве один наш сябра написал. Цитую стисла по газете, як журналист и дипломат, я пободяўся шмат по свете, и у всяких кухонь знаю шмат. Але яку б вы закуску мне недоумеліся назвать, за порося по-белоруску отдам любую без разваг. О, млешный дюдик на талерце, целком засмаженный у духу, ягоны вобраз будзе у сэрце, пакуль не стлею на труху. О, як ляжыць ён маляўніча на падагнутых капытках, задзёршы ў гору пекны лычык з пахучай траўкай у зубах, як той анёлачак румяны са скуркай крухкаю ядкой і грэцкай кашаю напханы, не абы як, абы якой. У каши яблунок мядовы, ці у прэлы пахкі баравік. Сам летня доўга там, панове, калі к раскошы не прывык. Я на прыёмак у застолях прызнацца вам і састарэў, а для душы сваёй раздоля нідзе такога не сустрэў. Калі б я мог, то ў школах нашых, каб адхапіла Польшча ўся, прадмет увёў бы, як засмажыць па-беларуску парася. Што ж, знаць прыемна і не лішне, чым славны ў свеце родны край, ды ты, земляча, не за іншым, а за сабой паназірай. Вось ты ў гасцях, і нават слоўца табе сказаць няма калі, вяндлінку з водарам ядлоўца мяцеш зараз, падва скрылі, а побач зірк, як цуд, як казка, з каляндрай, з перцам, з часнаком, ляжыць вясковая каўбаска, таксама увітая дымком, к таму ж подсохла на гарышчы, дык толькі плеўка шапаціць. У мэнт кальцо з паўметра знішчыў, адно раз'ятрыў апетыт. Калі ж дапаў да вантрабянкі, цягаць стамілася рука. Глядзіш, а ўжо кіндзюк крывяню на блюда выклалі з гаршка. О, гэны сверху і сысподу насквозь усмажаны каўбух. За чатырох смалоў уходаў, хоць сам ты лічыш, што за двух. Паспеў адчуць, што ўжо не слабка, і ў паясніцы, а на стол тым часам едзе ў місі бабка, і парай дыхае пад столь, з бакоў запечаная ў меру, у бульбу скварачкі тырчаць. І так жа ўслед пайшла на змену, хоць замучы, каб не маўчаць. Усё сказаў на гэтым дзяку, а на абрус нясуць бляны, і кім мачанку-верашчанку з наборам рэбрачак свіных. Хвіліну выстагнаў ты моўчкі, дзе месца ўзяць, патоўпіць дзе. І неўпрыкметна два-тры дзвочкі паслабіў пас на жываце. Ужо не здыхацца, падпёрла, не ў нашай крушня камянёў, а перад носам ставяць цёрла гарачых, тлустых калдуноў. Калдун духмяны, самавіты, у маслі ўсмяглы, а паўзверх смятанкай свежую паліты. Ну што, ізноў глядзіш, як звер, і адчуваеш, адчуваеш, няхай хоць гэтуль у труну, а не зганьбуеш, не стрываеш, дасі прытул і калдуну, дасі і добра зробіш братці, і не ўпікай дарма сябе, ты за ядой, як і на працы, на малацьбе ці на казьбе. Калі на свеце нехта дзесьці умее добра працаваць, то умее ён і смачна з'есці, і адпаведна згатаваць. Таму дастойна без эфекту прымаў падзяку пахвалу і беларускаму палетку, і беларускаму сталу. І цмок не ў ручку гаспадыні, каб сонцам пырснула яна, і ускінь яшчэ, а то астыне, ускінь на сэрца калдуна. Всем спасибо за просмотр, с вами был Well-Wisher, я очень сильно надеюсь, что вы дадите мне огромную обратную связь в моих социальных сетях, которые можно найти по ссылке в описании. Также подписываемся на канал, ставим лайки, делимся видео со своими одноклассниками, друзьями, родственниками, со всеми, короче, с кем только можно. Я вас всех очень сильно люблю, ценю, целую. Всем хорошего настроения!